Крыж збавлення, крыж адзіны, дзе прыбіты быў бязвінны, як ягнятка найцішэйшы, наш Збавіцель наймілейшы. З дрэва збаўцы кроў сцякае, нашыя грахі змывае. Дрэва цвёрдае, змягчыся, да зямлі аж прыхіліся. Спусці найсвяцейша цела, бо яно з болю самлела. Выбраў Бог з цябе ад веку на збаўленне чалавеку. Ласка людзям з цябе дана, ёй душа змацавана. Нечувана міласць гэта, каб ісці на крыж для свету. Хто ж так будзе міласцівы, такі добры, літасцівы. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з духом твоїм. Засмаглыя ідзіце да водаў, кажа пан, і вы, якія не маеце грошай, прыходзьце і з радасцю піце. Гэтымі словамі антыфону на ўваход распачынам, дарагія браты і сёстры, святую імшу ў аўторак 4-го тыдня Вялікага посту. Як заўсёды, молімся кожны аўторак у інтэнцыі нашых памерлых блізкіх, каб Пан Бог прыняў у сваё валадарства нябеснае, прабачыў ім зямныя правіны і прыняў у сваё валадарства нябеснай хвалы. Святая імша канцэлебраваная, падчас якой будзем маліцца за наступных памерлых. Адзін з святароў моліцца за святой памяці Юрыя Хайдукова у 30-й дзень пасля яго смерці. Другі святар моліцца за памерлых, якіх мы ўспамінаем у імшы святой Складковай, за Людмілу Шуманідзе, за Юрыя Станіслава Таісу Сямі-Каўпак, за Галіну Бутарэвіч, Вераніку Бернат і памерлых сям'і Іванкевіч, за Марыю Церахаву у другую гадавіну пасля смерці, сям'і Менцевіч, Францішак, Мар'яна, Ян, Генуэфа, Павел, Марыя Уладыслаў, Ягела, Галена, Баліслав, сям'і Андзюль, Адамовіч, Марыя Францішак, Антоні Суклабовіч, Францішак, Яна, Леонарда, сям'і Латышовіч, Станіслаў, Міхаліна, Ян, Галена, Аляксей Карпінскі ў 30-й дзень пасля смерці, Людміла Цыганкова, Абухоўскі Вінцэнт, Кізілевіч Раман, Аліна, Валерый, Яніна Вішнеўская ў 4-ю гадавіну пасля смерці, усіх памерлых сям'і Вішнеўскіх, за Ігнацыя Мончака ў 23-ю гадавіну пасля смерці, усіх памерлых сям'і Мончак, Пількоўскіх, Пятроўскіх, Саракапыт, Сырамалот, Мар'ян Гарадзецкі і ўсіх памерлых сям'і Гарадзецкіх, Уладзіслаў Язель, Марына, Станіслаў Рухлевіч, Эдуард у 3-м месяцы пасля смерці, Марыя Францішак, сям'і Юргілевіч, Пётр, Тэрэса, сям'і Лешчевіч,
Олег Жвірбля у другій гадовину після смерті, Ян Галіна Казіміра сямі Жвірбля, Сергій, з сямі Радлінських Куба, Ніна, сямі Гарвукович, Андрей, Яніна, Казімір, Францішка, Ришар, сямі Кажанівських, Леонардо, Генрик Міщанович, Антоніна Ордаш, Михаил Тиханович, Семен Яковлев у 18-ю годовину після смерті, померлих сім'ї Яковлевих, Францішек Станіслава сім'ї Качан і померлих з вёски Нарушовці і померлих з Кова Святої Моніки Ружанцового, Петр Яніна Янч, Михаил Станіслав сім'ї Гайдукевич, Віктор Федорович, Ян Регіна сім'ї Трот, сім'ї Ягела, Мария Мечислав, Виталий сім'ї Макаревич, Дрозд Антонович, Пальмира Бальцевич у 6 місяці після смерті, померлий Вацлав Бальцевич у 10-ю годовину після смерті, Сліжевський Ванда Чеслав, Ціла Владислав, Кеда Гануефа, Генрих Владимир і Матняк Бронислава. А цяпер станем у праўдзе і вызнаем, што мы з'яўляемся грэшнымі і слабымі, каб мы маглі годна удзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Милосердный Боже, нехай покаяние и молитва подрыхтуют наше сердце, каб мы годно могли принять пасхальную таямницу и обвести свету новину об збавлении праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живи во водарицу едности Духа Святого, Бог праз уси веки вечные. Amen. Читання книги пророка Езехіеля. У тыя дні анёл вярнуў мяне да ўваходу ў святыню. І вось выплывае вада з-пад парога святыні на ўсход, бо тая святыня звернута на ўсход. А вада выцякала з-пад правага боку святыні на поўдзень ад алтара. І вывеў мяне ён праз паўночную браму і правёў мяне вонкавым шляхам да знешняй брамы, шляхам скіраваным на ўсход. І вось вада бруіцца з правага боку. Калі той чалавек выйшаў на ўсход, то ў руцэ трымаў шнур. Ён адмераў 1000 локцяў і правёў мяне праз ваду. Вада была па шчыкалаткі. І адмераў яшчэ 1000 і прывёў мяне праз ваду. Вада была па калені. І адмераў яшчэ 1000 і правёў мяне. Вада была па сцёгны. І адмераў яшчэ 1000. І быў паток, якога я не мог перайсці. Па вада паднялася, так што трэба было плысці паток, якога нельга было перайсці. І сказаў мне: «Ці бачыш ты, сыне чалавечы?» І павёў мяне назад
да берага гэтага патоку. Калі я вярнуўся, на беразе патоку было вельмі шмат дрэваў з гэтага і з таго боку. І сказаў мне: гэтая вада выходзіць на ўсходні абшар, сыходзіць у стэп і ўпадае ў мора. І патрапіўшы ў мора, аздаравіцца вада. І кожная жывая істота, якая кішыць там, куды увойдзе паток, будзе жыць. І рыбы будзе вельмі шмат, бо куды увойдзе гэта вада, усё аздаравіцца. І там, куды увойдзе гэты паток, будзе жывым усё. А над патокам, на беразе яго з гэтага і з таго боку будзе расці усялякае дрэва, што дае ежу. І лісце не будзе ападаць яго, і плады яго не скончацца. І кожны месяц будзе прыносіць новы плён, бо вада для яго выходзіць са святыні. І будзе плод яго для ежы, а лісце для лекаў. Гэта Слова Божае. Пан Бог могуцяў, наша цвярдыня. Пан Бог могуцяў, наша цвярдыня. Бог наша пристанішча і сіла, надійная дапамога у нядолі. Там не будзе баяцца, калі б нават затрэслася зямля, і горы упалі ў сярэдзіну мора. Пан Бог могуцяў, наша цвярдыня. Потокі рачныя весяляць горад Божы, святыя шатры найвышэйшага. Бог пасярод яго, і ён не пахіснецца. Бог дапаможа яму, калі прыйдзе світанак. Пан Бог могуцяў, наша цвярдыня. Пан могуцяў з намі, цвярдыня наша, Бог Якуба. Прыйдзіце і пабачце справы Пана, якія ўчыніў ён на зямлі. Пан Бог могуцяў, наша цвярдыня. Хвала Тобі, слава Божає. Хвала Тобі, слава Божає. Чистое серце створив во мне, Божа. Верни мне радость збавлення Твоего. Хвала Тобі, слава Божає. Pan z wami. І з Духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Jana. Хвала Тобі, Пане. Było judejskie święto i Jezus przyszedł u Jeruzalem, a u Jeruzalemie koło owieczej bramy jest kupalnia, jaka po-hebrajsku nazywaється Betesda, jaka ma 5 babinцów.
a u ich leżało mnóstwo chorych, ślepych, kulgawych i paralizowanych. Był tam jeden człowiek, jaki chwarał 38 lat. Kiedy Jezus ubaczył, że on leży i dowiedział się, że on chwareje już długi czas, każe jemu: Czy chcesz być ozdrowionym? Chwory odkazał jemu: Panie, ja nie mam człowieka, jaki opuściłby mnie u kupalniu, kiedy uzворушится земля. Покуль я idę, інші уже сходять передо мною. Jezus каже йому: Устань, возьми своє ложа и ходи. И одразу выздоровел той человек, взял ложе свое и пошел ходить. А у этот день был шаббат, тому юдеи сказали оздоровленному: «Сегодня шаббат, нельзя тебе носить твое ложе». И он отказал им: «Той, кто оздоровил меня, сказал мне: возьми ложе свое и ходи». У його спиталися: «Хто той чоловік, який сказав тобі: возьми і ходи?» Але оздоровлений не ведав, хто це був, бо Єсус зник у натовпі, який був у це місце. Потім Єсус знайшов його у святині і сказав йому: «Вось ти виздоровів, не гроши больш, каб не здарилося з тобою чого горшого». Чоловік гэты пайшоў, расказаў юдэям, што гэта Єсус оздоровіў яго. Таму юдэі пераследавалі Єсуса, бо ён зрабіў гэта ў шаббат. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Umiłowano Chryste Panu, braty i siostry. Напевно, часто ми можемо відчувати такі ситуації, події у нашому житті, і часто можуть нас проникати такі думки, що ми безрадні, і праз гэта ми відчуваємо слабость і бездопоможність. І часом ми не маємо ніякого впливу на те, як будуть розвиватися події у нашому житті. Нечакана хвороба, може страта праці, страта заробків, раптом смерть близького чоловіка, потеря нечого, отъезд близького чоловіка, отъезд дзяцей ці унукаў на вучобу. І, напэўна, мы б хацелі б нешта зрабіць, але мы ў гэты момант нічога не можам зрабіць і чуем адзіноту, страту і боль. І хочацца заглушыць гэты боль, які ўнутры у кожнага з нас ён ідзе, але немагчыма. І толькі застаецца адзінота і пустота у нашай душы. І словы суцяшэння, якія час ад часу могуць гучаць праз вусны розных людзей, яны не прыносяць палёгкі для нас. Ці хочаш ты быць здаровым? Гэтыя словы Пан Єсус звяртае да хворага чалавека, які ён пакутаваў 38 гадоў. Чалавеку, які быў бездапаможны. Чалавек, які фактычна быў адкінуты праз усіх. Ён даже не меў нікога, хто яму дапамог.
Ён шмат гадоў чакаў, каб хто-небудзь яму памог дакрануцца да гэтай вады, каб ён мог аднавіць сваё здароўе, каб ён мог знову хадзіць. І важнае тое, што сам Езус Христус, ён прыходзіць да яго, бездапаможнага чалавека, з пытаннем аб аздараўленні і без усялякай ініцыятывы з яго боку. Аднак можна, напэўна, узнікнуць пытанне, чаму толькі цяпер Езус прыйшоў да яго, чаму ён мусіў так доўга хварэць на гэтую хваробу. Няўжо Пан Бог не мог яго вылечыць раней? Чаму гэты чалавек ён павінен быў цярпець і пакутаваць 38 гадоў? Часта, мае дарагія браты і сёстры, калі мы ў стане бездапаможнасці і бессілля, мы задаем Богу такія пытанні. Чаму гэта здарылася са мною? Чаму я ў гэтай сітуацыі адзін? Чаму нават шчырыя словы спагады і палёгкі, якія накіроўваюцца з вуснаў усіх тых, хто нас акружае, не робяць мне лёгкасці, яны не прыносяць мне палёгкі, а часам гэтыя ўсе словы, скажем так, шчырасці, яны нібы нож мне ў спіну. Часам даводзіцца чакаць таго, хто прыйдзе нам на дапамогу, хто выбавіць нас з бяды, той, хто накіруе нашыя думкі і нашыя сэрцы, нашу душу і нас саміх на добрую дарогу. І, безумоўна, дзякуючы гэтаму вопыту, кожны з нас павінен, напэўна, перажыць такі час і момант у сваім жыцці без дапаможнасці, каб сам на сам сустрэцца з сваімі клапотамі, праблемамі, а таксама усімі тымі вадамі, якія нам перашкаджаюць на нашай жыццёвай дарозе, каб мы маглі крочыць за Езусам Христом. Таму, дарагія браты і сёстры, ці хочаш ты быць здаровым? Здаровым ад нашых грахоў, якія нам перашкаджаюць да еднасці з Езусам Христом. Амен. Да Бога, які праз хрост дазволіў нам удзельнічаць у вечным жыцці, узнясём нашыя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб усе яго дзеці няспынна паглыблялі Божае жыццё, атрыманае падчас святога хросту. Цябе просім. Молімся аб новых пакліканнях да святарства і кансакраванага жыцця, каб дабрыня і міласэрнасць Бога была абвешчана ўсім людзям. Цябе просім. Молімся за хрысціянаў, якія не выконваюць сваіх рэлігійных абавязкаў, за хрысціянаў, асабліва з нашай парафіі, каб яны пажадалі вярнуцца да Хрыста, які чакае іх у святых сакраментах. Цябе просім. Молімся за невылічальна хворых людзей, каб да канца жыцця
яны захавалі веру у Божую усемагутнасць. Цябе просім. Помолимся за померлых, якіх мы успамінаем у святой імшы складковай, таксама за померлага Юрыя Хайдукова у 30-й дзень пасля яго смерці, каб Езус Христус, веру у якога яны вызнавалі на зямлі, стаў іх узнагародай у небе. Цябе просім. Помолимся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб у часе падрыхтоўкі да велікодных святаў мы паглыбілі нашую веру. Цябе просім. Святы Божа, выслухай наsze просьбы і малітвы і ўчыні, каб сустрэча з Тваім Сынам у сакраменце Еўхарыстыі навучыла нас ахвярнасці ў нашым штодзённым жыцці. Праз Христа, Пана нашага. Бачиш, Єзус канає, больш немає сила, кров святая стякає з надарваних жилах. О, злые люди, что вы наробили, своего вы Пана грехами забили. Молитесь, браты і сестры, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець усемогутний. Няхай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославление и хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам і усьому Костелу Святому. Боже наш Створитель, просим и приносим Тебе дары, які Ты нам дал, як свідчення Твоєї допомоги. Просим Тебе, перемени их Твоей мocой, каб стали для нас крыницей несмяротности, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан с вами. И с Духом Твоим. Угору сердце. Узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўду годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюду Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче, всемагутны, вечны Божа, Ты даеш нам асаблівы час ласкі і аднаўлення, каб мы ачысцілі наше сэрцы ад неўпарадкаваных схільнасцяў і сярод зямных справаў дбалі найперш пра вечнае збаўленне. Таму з анёламі і ўсімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі
узяў хлеб і падзяку табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстание Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учини нас годными стоять перед Тобою и служить Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Памятай, Пане, про касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, пра Юрыя, пра ўсіх тых, чые імёны і прозвішча былі ўспамінаныя ў гэтай імшы святой складковай, і пра ўсіх, хто ў Тваю ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе браннікам, са святымі апосталамі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, с Христом і у Христе, Табе, Боже Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Просим Отца Небесного, как подпустил нам грехи и заховал нас от злого. Отче наш, который есть у небе, светися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дні наші, допоможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованы от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи
і прыстя збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наші, але на віру Костела Твоего, і будьте ласкаві згодно з Твоєю волею, одарить Його супокоєм і єдністю, які живеш і владариш на віки вічні. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Покой нам всем. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пане, не варты, каб Ты войшов до мяне, але скажи толькі слова, і будзе оздоровлена душа моя. По Твоей приходим двери, щирым сердцем, полны веры, что под видом скрытых хлеба Ты есть Бог правдивый з неба. Зразумець нам трудно гэта, каб Сын Божий, збаўца свету, аж так скрыўся ўсім на дзіва, і ў хостыі жыў праўдзіва. Милость Бога заяснела, як змяніў хлеб сваё цела, нам пакінуў спажываці, каб праз гэта нас збаўляці. Несмяротны, моцны Божа, зразумець Цябе хто можа. Ты для грэшных справядлівы і для добрых
Молимся. Просим Тебя, ласкавый Отче, очисти наши души, обнови их небесным сакраментом, и учини, каб тело наше так само отрымливало им допомогу, и было уславлено разом с Христом переможцем, який живи и владарец на веки вечные. Дякуємо всім за супольну молитву. Припоминаю, что завтра мы розпочинаємо великопостные реколекции у нашей парафии. Будем переживать их ближайшие 3 дни, середу, четверг и пятницу. Так само буде можливість адарації Найсвятейшого сакраменту за годину перед кожною святою імшою. Святі імші будуть о годині 9 і 18. Полгодини адарації буде у тишині, а за полгодини до святої імші буде супольний ружанець. Так само у середу, після святої імші о годині 18, запрошуємо на естетичну конференцію усіх жінчин, а у четвер, після святої імші о годині 18, на конференцію запрошуємо мужчин. Сповідати будемо за полгодини перед святою імші. Припомните, коли ласка, усім вашим близьким, знайомим, вашим сім'ям, каб у гэты час особливої ласки так само не забыться скористатися з сакраменту сповіді. На сьогоднішній вечір приміси Боже благословення. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в упокой Христа. Дякуем Пану Богу. Ангел Панський звістував Панні Марії і почала з Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.